Яскравая і маляўнічая выстава прадстаўлена зараз у раённым гісторыка-краязнаўчым музеі. Яе экспанаты жывыя, гэта птушкі з розных канцоў свету, якія ўражваюць кожнага сваім знешнім выглядам і спевамі. Пра тое, як яны прыжыліся на часовым месцы жыхарства і чым прыцягваюць шклаўчан, глядзіце ў нашым сюжэце. Птушыныя экспанаты адны з самых цікавых сярод усіх выстаў у музеях, бо яны зачароўваюць наведвальнікаў сваёй непасрэднасцю, характарам і прыгажосцю. Дарэчы, практычна ўсе з прадстаўленых птушак на гэтай выставе папугаі. Выставка эта приехала нам из Витебска. Здесь представлено где-то более 20 видов птиц, не только попугаев, тут от щеглов до, в принципе, до самого ара. На выставе можна зрабіць фота з рознакаляровымі і галасістымі экспанатамі, а таксама бліжэй пазнаёміцца з жыццём птушак і даведацца, што ўяўляе сабой кожны з прадстаўленых відаў з размешчаных каля клетак інфармацыйных картак. Дарэчы, размясціліся птушыныя госці ў шклове з усімі выгодамі. Тут для іх і камфортныя клеткі, і паўнавартасны смачны рацыён, і, вядома, увага наведвальнікаў. Многие из них очень любят внимание, и, как правило, если они видят людей, то они стараются как-то его привлечь. То есть начинают там как-то издеваться, играть, танцевать. Асабліва супернічаюць за ўвагу яркі і таленавіты ара Кеша і белая прыгажуня какаду Кіра, але захопленых поглядаў вартыя і іншыя птушкі. Маленькі галасісты шчугол, разнакаляровыя разэлы, раскошны горны папугай, разнастайныя мадзіны і іншыя птушкі таксама будуць не супраць пагутарыць з вамі і здзівіць усіх гасцей сваімі талентамі. Працягнецца выстава па 21 ліпеня, і кожны на ёй зможа бліжэй пазнаёміцца з птушыным светам. І, магчыма, у будучыні захоча завесці сябе невялікага, але яркага і пацешнага сябра.